стомленасць ад вайны, гэта, на мой уласны погляд, гэта проста як такая тэза, якую расійская прапаганда навязвае украінскаму грамадству. Таму што, ну, навошта змагацца, навошта там рабіць вось гэтыя надвысілкі над самім сабой, навошта там штосьці там пераадольваць самога сябе, быць там дзесьці ў незручнай сітуацыі. Навошта гэта ўсё, калі можна проста стаміцца ад вайны? Просто стаміцца ад вайны. Ну, гэта ж нармальна. Вайна ж ужо там колькі гадоў, на некаторых тэрыторыях ужо 11. Вось калі так загальна ўжо браць. 3 гады ўжо так, 4 скора. Не, ці 3. 3 гады хутка ўжо будзе. Вось паўнамаштабны. Можна ж ужо ўтаміцца? Стаміцца ад гэтай вайны? Можна. Вось, і, на мой погляд, гэта вось такая расійская прапагандысцкая тэза, якую проста закідаюць і якую падхоплююць, таму што яе проста падхапіць. Яна зручная. Яна зручная і яна простая. Таму што вельмі проста думаць, што ну гэта там дзядзькі гэтыя палітыкі, яны там штосьці не могуць падзяліць, і а я ўжо стаміўся ад вайны. Колькі ўжо тут 300 гривень заданаціў за апошнія паўгады. Стаміўся, пізда. Знаю, што рабіць, як жыць далей. Тома. Вайна яна такая. Ну, смешна.